Вітаем, шановныя, гэта раніца з Белсатам, урываецца ў новы дзень. І Анатоль Шырвель, Святлана Зяньковская. Тут у студыі мы пачынаем ранішні марафон фактаў, меркаванняў, ну і, зразумела, неспадзявана, куды ж без іх. Ну і добрага настрою, зразумела. Сёння нядзеля, 7 снежня, шмат дзе паставілі ўжо ялінкі. І самыя прыгожыя з іх мы нават пакажам. Але не толькі іх. Вось што для вас мы падрыхтавалі. Што хаваецца за словам ліцвінізм і ці сапраўды паміж беларусамі і літоўцамі ёсць моцныя гістарычныя супярэчнасці. Ялінка ў Нью-Йорку, агні зімовага лесу і пернікавыя дамы. У Швецыі захапляемся каляднымі ўпрыгожваннямі па ўсім свеце. Ці прыйдзе зубр у Беларусь, разбяромся ў цьмянай гісторыі нібыта беларускага аўтамабіля. Кошты будуць рэгуляваць па-новаму. Што зменіцца? І для каго цяпер у законах прапісаныя спрыяльныя ўмовы? Прыгледзімся да новых правілаў. І, канешне, безумоўна, наше пытанне да вас, гледачы. А яны думалі, пытання не будзе. У нас заўсёды ёсць пытанне. І сёння мы будзем размаўляць пра кошты. І ў вас таксама пытаем, ці трэба дзяржаве іх трымаць на нізкім узроўні, альбо, можа, на высокім, альбо проста кіраваць нейкімі рычагамі цэнаўтварэння. І калі так, то якія тавары павінны заставацца таннымі? Адказы пішыце ў каментарах да трансляцыі на Ютубе. Зразумела, калі вам гэта бяспечна. Ну, а мы пачнем з чаго? Мы пачнем з ліцвінізма. Гістарычная канцэпцыя, якая вельмі псуе адносіны паміж беларусамі і літоўцамі. Днямі пра яе зноў узгадалі. Давайце разбірацца, што адбываецца. Паняцце літвінізм звычайна азначае крайнія інтэрпрэтацыі гісторыі Вялікага княства Літоўскага, у якіх беларусы нібыта абвяшчаюцца адзінымі спрадвечнымі спадкаемцамі дзяржавы, а літоўцы толькі пераемнікамі. Хто пераважна выкарыстоўвае такія паняцці, якая роля ў раздзіманні пагрозы спецслужбаў, ды ці блізкія яны ўвогуле сучасным беларусам? Паспрабуем разабрацца. Паводле Беларускага інстытуту публічнай гісторыі, сучасная гістарыяграфія ўжо даўно адышла ад літвінізма. Яго версіі не маюць дачынення да навуковай дыскусіі і з'яўляецца анахранізмам. Гэтая тэма пачала раскачвацца спецслужбамі Расіі і Беларусі, якія імкнуцца ствараць варожасць паміж літоўскім грамадствам і беларускай дыяспарай. Дыскусіі вакол спадчыны ВКЛ сталі зручнай пляцоўкай для інфармацыйных маніпуляцый, мэта якіх падарваць давер да беларусаў, што апынуліся ў выгнанні і знайшлі прытулак у Літве. У Фэйсбуку і онлайн-медыях час ад часу з'яўляліся скрыншоты пагрозаў ад нібы беларускіх літвіністаў да літоўцаў. Аднак моўныя памылкі і прыкметы машыннага перакладу сведчаць. Гэта хутчэй штучныя ўкіды. Агулам літвінізм у тым выглядзе, у якім ён прадстаўляецца ў публічных дыскусіях, выглядае палітычным пужалам, чым рэальнай грамадскай плынню. Няма ніякіх доказаў, што беларускія ўцекачы ў Літве стварылі радыкальны рух, скіраваны супраць літоўскай ідэнтычнасці. Затое ёсць шмат сведчанняў таго, што тэма выкарыстоўваецца ў інфармацыйных аперацыях па дыскрэдытацыі беларусаў. Ну, калі казаць коротка, то спрэчкі не заціхаюць. Днямі Беларускі інстытут публічнай гісторыі нават выпусціў адмысловую заяву пра літвінізм. І каб пра гэта паразмаўляць, мы запрасілі гісторыка Александра Пашкевіча. Вітаем вас, Александр. Александр, добрай раніцы. Добрый день. Як там надвор'е ў Вільні? Ну, звычайнае надвор'е, характэрнае для сезону. Трохі папарна, але без ападку. Ну і супер, у нас падобна. Александр, ну давайте як бы спачатку. У чым сэнс вось гэтай заявы Беларускага інстытута публічнай гісторыі, калі карацей казаць, пра што яна? Ну, яна з'явілася з-за таго, што сапраўды, як тут у анонсе перад маім выступам казалася, гэтыя спрэчкі час ад часу у Літве то затухаюць, то зноў аднаўляюцца, што гэта такі ўжо стаў перманентны працэс.
калі нейкія вось грамадскія дзеячы нейкія ці блогеры ці што не даюць гэтай тэме затухнуць, яна неякім чынам адбіваецца на стаўленні літоўцаў да беларусаў. І вось Беларускі інстытут публічнай гісторыі, каб пазначыць пазіцыю навукоўцаў, каб пазначыць пазіцыю прадстаўнікоў беларускай грамадскасці у гэтым пытанні, вырашыў выдаць такую адмысловую заяву, у якой пазначае тое, што гэта праблема насамрэч размутая, што яе фактычна не існуе, і гэта не мейнстрым, дакладна не мейнстрым беларускай грамадскай думкі. А што стала галоўным стымулам для таго, каб Беларускі інстытут публічнай гісторыі апублікаваў гэтую заяву сапраўды? Ну, апошнім часам вось беларускія грамадскія ініцыятывы, беларускія інстытуцыі сутыкнуліся з тым, што з чарговым такім накатам з боку літоўскіх радыкалаў у гэтым плане, што якія запатрабавалі ад беларускіх інстытуцый яскрава пазначыць сваю пазіцыю. Ну і вось мы гэту пазіцыю пазначылі якраз для таго, каб было нейкія на што абапірацца у сучасных і ў будучых магчымых дыскусіях на эту тэму. Ну, скажем так, гісторыкі ў публічнай прасторы абмяняліся сваімі меркаваннямі на агульную гісторыю. Вось тэрмін літвінізм, Александр, ён даволі часта гучыць у літоўскай інфармацыйнай прасторы, а ці насамрэч існуюць гэтыя погляды ў беларускім інтэлектуальным асяроддзі? Ці гэта звычайная проста падмена паняццяў, калі меркаванне інтэрнэт-дзеячоў, так званых гэтых канапавых войскаў, прадстаўляецца як агульная грамадская пазіцыя? Ну, я могу сказаць, што самі такія погляды часам сапраўды есть і можна пабачыць у такой публічнай прасторы ці ў інтэрнэт-прасторы, як вы азначылі. Але гэта не азначае, што ёсць такі акрэслены рух, акрэсленая нейкая арганізацыя з такой ідэалогіяй, якую можна ў нейкія адныя рамкі змясціць. Што пра тое, што ўвогуле такі рух акрэслены існуе, мы даведаліся, можа, некалькі гадоў таму менавіта у інтэрпрэтацыі літоўскіх блогераў, літоўскіх грамадскіх дзеячаў, што оказывается, у нас такая плынь широко распаўсюджаная. Насамрэч, это, конечно, просто нечыя прыватныя думкі, якія заўсёды ў любым грамадстве, заўсёды гэтых думак вялікі дыяпазон, заўсёды нешта укладаецца у агульныя стэрэатыпы, чым нешта не укладаецца, але тым не менш можна заўсёды знайсці нейкія выказванні, якія сапраўды хтосьці зацікаўленыя ў тым, каб прадставіць гэта нечым такім, чым сапраўды жыве беларускае грамадства, беларуская супольнасць. Аднак мы ведаем, што гэта зусім не так, што гэта могуць быць асобныя нейкія дзеячы, іх прытрымлівацца, але насамрэч для грамадскасці як такой гэта тэма не актуальная ні для той, якая заставалася ў Беларусі, ні для тых людзей, якія склалі беларускую дыяспору, якія апынуліся ў міграцыі. Таму што гэта, скажем так, не тое, чым што на сёння для нас актуальна. А вось ці чакаеце вы ад літоўскіх гісторыкаў нейкай афіцыйнай рэакцыі на вашу заяву? Мы чакаем таго, што гэта можа абудзіць сярод гісторыкаў літоўскіх, у тым ліку і літоўскіх грамадскіх, нейкую дадатковую дыскусію на гэту тэму, у якой мы будзем ўжо прысутнічаць сваёй акрэсленай такой пазіцыяй выказанай.
Ну, але того, што ўжо нейкія літоўскія арганізаваныя структуры на гэта будуць рэагаваць, то я не думаю, што гэта будзе што гэта сапраўды варта гэта чакаць, таму што гэта хутчэй такая гэта хутчэй грамадская дыскусія, а не вось перамовы інстытуцый цэлых. Александр, я вот сам давно назираю за гэтым треком, скажем так, не тое, што беларускай інтэлектуальнай думкі, але ў беларускім фейсбуку трек літвінізма з'явіўся некалькі гадоў таму, так, і актыўна пачаў прасоўвацца рознымі асобамі, часта нават трошкі такімі фрыкаватымі. І вось, здаецца, агульная гісторыя, здаецца, ўжо шмат чаго абмеркавалі, да? Але чаму вось менавіта гісторыя Вялікага княства Літоўскага так лёгка становіцца таким прадметам палітычных маніпуляцый і непаразуменняў? Чаму вось нейкія там выходзяць хлопцы, пішуць на сваіх соцстаронках і раптам уздымаецца хваля. З аднаго боку, вось яны хочуць забраць наша забраць, кажуць літоўцы, а з другога боку прыходзяць тыя прыхільнікі літвінізму, кажуць, беларусаў не існуе. Заўсёды былі толькі ліцвіны там і умоўна жамойды. І вось так трэба глядзець на нашу думку. Чаму такія маніпуляцыі ўзнікаюць? Чаму столькі спекуляцый на гэтай тэме? Як вы думаеце? Я могу сказать, что история Великого княства Литовска тут не нечто уникальное, не нечто такое непаўторнае, что при жаданні палітызаваць нейкую гістарычную тэму і выкарыстаць яе ў такіх не зусім гістарычных разборках можна што заўгодна. І ў адносінах з іншымі народамі мы бачым тое, што пастаянна педалююцца, могуць быць нейкія іншыя тэмы. А тое, што менавіта ў адносінах з літоўцамі стала Вялікае княства Літоўскае такой вось галоўнай тэмай для маніпуляцый, гэта дастаткова лагічна, таму што гэта агульныя старонкі нашай гісторыі, тое, наконт чаго адпаведна ўзнікае шмат такіх вось спрэчак у інтэрпрэтацыйных. Вялікае княства Літоўскае, гэты перыяд быў вельмі вялікае значэнне меў пры складанні літоўскай нацыянальнай міфалогіі, у падмурку такой літоўскай нацыянальнай свядомасці, літоўскага нацыянальнага руху эта міфалогія клалася. Таму для літоўцаў это, конечно, вельмі такое вельмі балючая тэма, вельмі раздражняльная, калі недзе даводзіцца на гэтым полі з некім спрачацца. І яны цягам гісторыі прызвычаіліся абараняць сваю ідэнтычнасць, абараняць сваё права на існаванне, на гістарычную памяць. І таму, натуральна, што любыя такія вось спробы рэвізіі гэта выклікаюць нейкую хваравітую рэакцыю. У беларусаў таксама, па вялікім рахунку, падобная сітуацыя, што, можа быць, трохі пазней гэта найбольш актуалізавалася, але вось з часоў нацыянальнага адраджэння канца 80-х, пачатку 90-х так склалася, што для такого пашырэння нацыянальнай свядомасці, таксама для падмурку гэтай нацыянальнай міфалогіі, таксама быў абраны натуральным чынам перыяд старажытны, перыяд Вялікага княства Літоўскага. У нас таксама няма іншай гісторыі, у нас няма на што больш абапірацца, і таму таксама мы гэту тэму шмат папулярызавалася, шмат вакол яе таксама міфаў фармавалася, яна таксама ў нейкім сэнсе такім падмурку беларускага нацыянальнага гонару, беларускай нацыянальнай свядомасці. І таму, натуральна, на гэтым Александр, паслухайце. Так мне падаецца, гэта абсалютна нармальна, што у гісторыкаў розных краін, там нават у розных гістарычных школах, гэта нармальна, калі існуюць розныя меркаванні, скажем так, без перагібу, але існуюць розныя меркаванні на
адны і тыя ж падзеі і гісторыі. Нават у сям'і бывае там, да, у кожнага, у бацькоў свая версія будзе, як адбываліся пэўныя сямейныя падзеі. У дзяцей там будзе свая версія, у дзядоў, бабуль будзе свая версія. Я пра што кажу? Можа, нам не варта ўжо так прагібацца, там, і не ведаю, і адмаўляючыся ад ліцвінізма, ну, как бы ён, гэта ж штучная ідэалогія, можна нават шкодная ідэалогія, але ці не выплёсківаем мы тут дзіця разам з вось гэтай гразнай вадой, как бы не адмаўляемся ці мы ад часткі сваёй гістарычнай спадчыны, уступаючы ў гэту спрэчку, і кароче, не-не-не, мы ні на што не прэтэндуем. Нет, тут пытанне і гаворка не пра тое, не пра гісторыю як такую, якую мы не перапішам, не памяняем, не пра яе веданне, не пра яе шанаванне, не пра яе інтэрпрэтацыі этой гісторыі. Тут гаворка пра тое, важна, каб гісторыя не атруцвала сучасныя дачыненні. Таму што, ну, тое, што было ў гісторыі, мы не зменім, гэта трэба толькі прымаць, вывучаць і неяк асэнсоўваць, але, ну, нельга дапускаць таго, каб гістарычныя гэтыя рахункі, тыя, якія, можа быць, былі актуальныя для ранейшых пакаленняў, яны рабіліся актуальнымі і для нас. Таму што, ну, гэта па вялікім рахунку за нічаго не вядзе, як толькі да нейкіх вось атручванняў цяперашніх стасункаў. Ну, па-мойму, ўсё ж такі нам трэба шукаць тое, што нас аб'ядноўвае, а не тое, што нас падзяляе у такім грамадскім сэнсе. Гэта, ну, а тое, што там могуць быць у гісторыку розныя погляды, могуць быць у людзей розныя погляды, ну, гэта натуральна, гэта ўсюды так ёсць, гэта ёсць не толькі ў беларусаў, ёсць у тых жа літоўцаў, ёсць у ўсіх іншых, гэта, ну, наконт гэтага нават спрачацца няма чаго. Тут галоўнае проста тое, каб гэта не выкарыстоўвалася для таго, каб, ну, для развадаў у сучаснасці. Дзякуй вялікі вам, спадар Александр, за такую цікавую размову. Дзякуй вялізны. Я са свайго боку хачу, я думаю, Святлана далучаецца да гэтага пажадання. Хачу пажадаць вам такія зычэнні даслаць, каб у дыялогу з літоўскімі калегамі, гісторыкамі вы сапраўды нашлі разумення. Я думаю, што беларусы, літоўцы — гэта даўнія, перш за ўсё, саюзнікі, хаўруснікі, і гэта той саюз, якога, я думаю, што нам ніколі не будзе сорамна прытрымлівацца. Дзякуй вялікі за цікавы расповед і сапраўды поспехаў у працы. Ну, а мы працягнем ісці далей па праграме. Што ў нас там далей, Света? А калі вы трошкі засумавалі ад усяго гэтага, давайте узгадаем, што ўсё ж такі снежань зараз, набліжаюцца святы. Паглядзім, як да іх рыхтуюцца ў розных краінах. У Нью-Йорку стартаваў святочны сезон. У цэнтры гораду каля Рокфеллер-цэнтра запалілі калядную ялінку. Сёлета гэта 23-метровая нарвежская хвоя з Іст-Грынбуша. Зрубілі дрэва 6 лістапада, а ўжо 8 яна прыбыла на Манхэттан. 10-тонную ялінку упрыгожылі 50 тысячамі агеньчыкаў і увянчалі крыштальнай зоркай ад Свароўскі. Адразу пасля святаў лясную прыгажуню распілуюць, а дрывесіну накіруюць няўрадавай арганізацыі. Тым часам у горадзе Еўле на поўначы Швецыі маюць уласную святочную традыцыю. Тут у земскім музеі штогод ставяць велізарны пернікавы дом. 4-й раз запар яго стварае мясцовы мастак Эрик Олаф Віклунд. Сёлета для салодкай канструкцыі выпеклі 115 кілаграмаў цеста. 4-метровая хатка мае 3 на 3 метры ў дыяметры і стала самай вялікай пернікавай структурай у Швецыі. У мінулым годзе мяне крыху натхніла вавілонская вежа, і я хацеў пабудаваць яе як мага вышэй, і гэта быў проста вялікі блок. Таму ў гэтым годзе я хацеў, каб было шмат розных формаў, рухаў, каб гэта было нешта зусім іншае. Галоўная частка сёлетняга перніка – гэта ракета, у якой сядзіць Санта-Клаус. Унізе калідор з эльфамі, якія рыхтуюць падарункі на каляды. Таксама мастак плануе пабудаваць вакол ракеты вялізную чыгунку, па якой будуць ездзіць сані з аленямі.
Больш за 600 паднятых да столі ялінак і 250 тысяч агеньчыкаў. У Нямецчыне адкрылася светлавая выстава «Зімовыя агні лесу». У цэнтры інсталяцыі вялікая коўзанка, дзе людзі могуць катацца на каньках пад электронную музыку кампазітара Крыса Кейтана. Я лічу, што гэта абсалютна фантастычна. Гэта як маленькая зімовая казка з каляднымі ёлкамі і агнямі. Гэта прыгожа. Мне крыху шкада, што я павінна так шмат глядзець на падлогу, каб не ўпасці, асабліва таму, што там так шмат прыгожых агнёў. Так, гэта сапраўды цудоўна. Спалучэнне дыскатэкі, клуба і катанне на каньках. Новая светлавая выстава справа рук вядомага нямецкага мастака Крыстафера Баудера. На незвычайны праект яго наткніла ўласнае дзяцінства. Я дзесьці чытаў, што першыя калядныя ёлкі ў Нямецчыне насамрэч не стаялі на падлозе, а людзі вешалі іх да столі. Па-другое, у дзяцінстве мы заўсёды ездзілі ў гэтую маленькую вёску ў Швейцарыі, дзе ўвесь лес упрыгожвалі агнямі. І гэтыя дзве ідэі разам выглядалі ў маёй галаве прыкладна так. Выстава будзе працаваць да сярэдзіны лютага, а таму у аматараў зімовай атмасферы яшчэ ёсць час, каб дабрацца да Берліну. Ну, спадзяюся, Валера, твоей подборцы таксама ёсць што-небудзь святочнае. И я спадзяюся. Вітаю, сябры. Принес святочное что-нибудь? Ну, мандаринок не принес, але принес милоту. Сегодня мы, Светлана, с тобой вот такие пухнатые, миленькие. И постановил зрабіць максимально милый агляд и пачну спадарства з падарожжа ў часе. А дапаможа мне ў гэтым жыхар Менску Сергей, які знайшоў цікавы артефакт з уласнага дзяцінства і пастанавіў падзяліцца сваімі ўспамінамі, у тым ліку і з намі. Перед вами уникальная игрушка елочная. Это сова. Я впервые увидел ее больше 40 лет назад, совсем маленьким, в деревне своего бабушки и дедушки. Я очень боялся, потому что выглядит очень крипово. И это очень-очень толстое бутылочное стекло. И мои родичи показывали, как они бросают эту игрушку о пол, и она не разбивается. Пожалуй, сейчас, по прошествии 40 лет, я эксперимент проводить этот не буду. Вот, ну, вот такая вот интересная игрушка. Ну, мяне з гэтай калекцыі яшчэ былі касманаўты такія на прышчэпках такіх. І вось заўважылі, сапраўды цацка вельмі старая, бо там нават нема вось гэтай прышчэпкі. А там не прышчэпка была, а такая, она вставлялася. Як скрэпачка і такая спаднічка была металічная. Да, мы розам з дзяцінства, карацей. Ну, гаспадарства, бачыце, нават троху папухнаціў у нас і Анатоль. Узгадаў вось гэтыя цацкі. Ну, а давайте цяпер перанесемся ў Берасці, дзе здарылася аварія, на якую, аднак, зрэшты, немагчыма глядзець без замілавання. А я ўжо быў спудзіўся. А, ну як вам? На адным з мясцовых перакрыжаванняў, глядзіце, сутыкнуліся два легкавікі. І вось якраз на гэтым відэа, якое ўразіла інтэрнаўтаў, мужчына, як вы бачыце, абдымае, супакойвае дзяўчыну, якая трапіла ў ДТЗ. О, сапраўдны мужчынскі пастух. І глядзіце, там у каментарах там розныя версіі пачалі выказвацца. Нават, што это абодва ўдзельнікі аварыі. І таму, ну, ввогуле міла атрымліваецца замест сваркі. Іншыя мяркуюць, што ў ДТЗ, магчыма, вінавата якраз такі дзяўчына. А гэта мужчына, вось гэта блізкі чалавек, які суцяшае, карацей, нічога дакладна не зразумела, але вельмі-вельмі міла. Сапраўды міла. Ну, гэта эмпатрычна. Я думаю, што на самай справе вось хорошы прыклад, людзі. Калі вы нават стукнуліся дзе-небудзь машына ў машыну, калі ўсе жывыя, то ўжо нармальна, абдымайцеся. Добра, пакуль вы абдымаецеся, самы час зазірнуць у вочы Гомля. Мясцовая жыхарка зрабіла кранальнае відэа, на якое трапілі драўляныя дамы абласнога цэнтру і суседнія веткі. І якраз такі ліштвы і аканіцы на вокнах гэтых дамоў — гэта такая своеасаблівая фішка гомельскай драўлянай архітэктуры. Такая вось порцыя замілавання і для вымушаных эмігрантаў яшчэ і порцыя ностальгіі. О, пабачым зараз. Вот такія маглі рабіць штукі. Нават мой дзед калісьці рабіў спецыяльна такія ўпрыгожанні. Ён казаў: слухай, ну в акно павінны быць не толькі чыстай, з чыстымі шыбамі, але і прыгожым. Блин, я боюсь... Так, сустракаць гасцей.
Я боюся, наступны агляд трэба такі больш жорсткі рабіць, а то поплыве наш Анатоль канчаткова. Ну і давайте спадарства напрыканцы. Это ж прыгожа. Гэта вельмі міла. Ну і не быў бы я гарадзенцам спадарства, каб у гэтым максімальна мілым настальгічным аглядзе не згадаў бы роднай горадні. Давайте на момант перанесемся і ў гэты цудоўны горад пад аховай алені Святого Губерта. Дзякуючы адной таленавітай аматарцы, як і горадні, гэтак і штучнага інтэлекту. Зараз будзе вязаная. Не. Вельмі прыгожа. Але ж прыгожа. Гэта той выпадак, калі штучны Кайфец, інтэлект правда? не сапсаваў абсалютна нічога, а наоборот стварыў нейкі прыгожы контент. Вось такая спадарства мілата. Між тым не забывайце пісаць у каментары. Сёння у нас з вами такі адмысловы ранак. Наш губазікавец троль Александр, як мы учора вырашылі, ён прачнуўся раней, спрабуе зблытаць нам карты, але давайте абмяркоўваць і нашы пытанні. Ладно, у мяне да цябе вось Так. важнае пытанне. Як ты думаеш, Валера, якія прадукты павінны заўсёды заставацца таннымі? На што дзяржава павінна рэгуляваць кошты? Мне спадабаўся, добра, забегу наперад, мне спадабаўся адзін з каментароў у нас ужо на гэтую тэму, што таннымі мусяць заставацца паслугі дзяржавы, ну а ўсё астатняе, як мне здаецца, найперш павінен рэгуляваць рынок. І вось калі ў нас будзе вось гэты баланс, тады ўжо і вызначыцца, што, дзе, як можа дзяржава рэгуляваць. Вось, мне здаецца, раней жа неяк людзі самі дамаўляліся, быў бартер, яны там, я табе бульбу, ты мне мяса, яшчэ яйкі. Короче, чакаем цябе хутка, Валера, з адказамі нашых гледачоў на гэтае пытанне. А пакуль першая ранішняя порцыя музыкі і трошачкі экстрэмізму. Жарким, все орали, Цоя перемен. Даже моя мама не могла представить, что такое возможен беспредел. Как и все у нас на фирме, я не понял, кто его вообще тут выбирал. И на Беларуси головного мозга то, что думал, то и написал. И теперь я мамин экстремист, червоно-белый террорист, наркоман и проститутка. Люди, это вам не шутка. Бело-красно-белый купил тюльпаны и пошел по городу гулять. Гулять! Как и моя мама, я не мог представить, что за это будут убивать. Покалеченный поехал в автозаке, подписал какой-то лютый бред. И в итоге прокуроры запросили за тюльпаны ровно 10 лет. И теперь я мамкин экстремист, червоно-белый террорист, наркоман и проститутка. Люди, это вам не шутка. С первыми лучами солнца в телеграмме каждый день я новости читал. Перемены, перемены, перемены. Верил я, надеялся и ждал. Как обычно на Тутбай лайк поставил. Не поставить я его не мог. И уже через минуту полуголым за ноги тянул меня губок. И теперь я мамкин экстремист, червоно-белый террорист, наркоман и проститутка. Люди, это вам не шутка.
черно-белый террорист, наркоман и проститутка. Люди, это вам не эпидемия, мамкин экстремист. Червоно-белый террорист, наркоман и проститутка. Люди, это вам не шутка. Каментуючы кліп, парафразірую вядомы савецкіх часоў вершык пра партызаны, скажу, экстрэмісты, беларускія сыны. Вось. Мы падбіраемся да эканамічнай тэмы пра нетанныя рэчы. Пагаворым пра аўтамабілі, а дакладней пра аўтамабіль нібыта беларускай вытворчасці пад назвай «Зубр». Ці рызыкнеце вы набыць такую марку аўтамабіля? Таксама можаце напісаць у каментарах. 5 мадэляў красовераў і кошт ад 60 тысячаў рублёў. Днямі ў беларускіх медыях з'явілася інфармацыя пра запуск новага аўтамабільнага брэнду пад патрыятычную назваю «Зубр». Запрацавала афіцыйная старонка маркі. Кампанія нават прапанавала кліентам ужо папярэдне замаўляць новыя аўты, а таксама паабяцала запусціць ільготную крэдытную праграму на 10 гадоў, усяго 1,9% гадавых. Першыя «Зубры» меліся з'явіцца у аўтасалоне ўжо ў найбліжэйшыя выходныя. Аднак на шляху амбітных планаў «Зубра» нечакана ўзнікла перашкода з боку Міністэрства прамысловасці. Там зняпраўдзілі інфармацыю пра з'яўленне новага брэнду і заявілі, што, цытата, «ніводнае прадпрыемства не атрымала афіцыйнага дазволу альбо іншай дазвольнай дакументацыі на вытворчасць аўтамабіляў маркі «Зубр». Меркаваны вытворца, ці хутчэй зборачны цэх, кампанія «Юнісон», таксама адмаўляе датычнасць да новага праекту. Адпаведны афіцыйны ліст атрымала рэдакцыя выдання av.by. Пасля гэтага інфармацыя пра збор зуброў на магутнасцях «Юнісону» знікла з сайту кампаніі. Але перадзамовы на аўты і надалей працягваюць прымаць. Калі з'яўляецца новы кітаец, мы разумеем, што тая ж самая мадэль «Билджи» у Кітаі каштуе 2 разы танней, чым у Беларусі. І мы разумеем, што можа з'явіцца нейкі танны кітаец, які пераб'е вось такім чынам сёння рынок «Билджи». І, канешне, Міністэрства прамысловасці, і ў гэтым сэнсе я б яго падтрымаў, не зацікаўлена ў проста зборкі, оно зацікаўлена ў лакалізацыі як мінімум 50%. Пад маркаю «Зубр» схаваліся, як высветлілася, аўты кітайскага вытворцы «Фортынг». Кампанія, якая вядзе сваю гісторыю з 2001-га, ужо 2 гады пастаўляе аўтамабілі ў суседнюю Расею. Прадстаўнікі брэнду сцвярджаюць, што 5 мадэляў «Фортынгу» былі адаптаваныя для патрэбаў беларускага спажыўца. У кампаніі таксама паабяцалі з часам падвысіць узровень лакалізацыі збору аўтамабіляў і выкарыстання айчынных дэталяў. Але гэта ў выпадку, калі ўрад Беларусі ўсё-такі дапусціць брэнд у нашу краіну. Вельмі цікавы такі сюжэт, сапраўдная песня пра зубра ў нас атрымала. Ну, хутчэй песня пра нейкі падман, я думаю. Але побач з намі ўжо наша першая госця, другая госця, Ольга Лойка, галоўная рэдактарка выдання «План Б». З ёй мы працягнем размову пра фінансавыя хітрыкі беларускай улады. Оля, прывітанне. Да, привет. Ну, спачатку невялічкі дысклеймер, не вельмі люблю гэта слово, але здолею выгаварыць. З'явілася навіна, што ў Беларусі абнавілі правілы цанавога рэгулявання. Але досвед кажа, што як толькі дзяржава нешта пачынае рэгуляваць такімі рычагамі, я сабе так уяўляю, сядзіць там нехта ў драздах і рэгулюе цэны. І як толькі пачынаюць гэта рабіць, то што-небудзь знікае з паліцу. Не буду вспамінаць знакамітае выказванне пра яйкі і масла, але знікае звычайна ўсё, за што б не ўзяліся. Ці, можа, я памыляюся? Зараз будем разбираться. Будем, да? Да, попытаемся. Ну, на самом деле, эта вся эпопея продолжается известного 713-го постановления с 22 года. Мы пытаемся регулировать цены на все. Но вот сейчас несколько изменений заметных. Самое забавное изменение – это то, что несколько позиций выкинули из перечня цен товаров, цены на которые регулирует государство. И список это очень смешной, можно почитать. Там соль, сода, спички, хозяйственное мыло твердое, резиновая обувь. Да, да, это очень забавно, потому что этот весь список товаров фактически
это товары, которые по чисто экономическим соображениям вообще не нуждаются в ценовом регулировании. Это сверхдешевые товары, цена на большого производства, много конкурентов, исключительно низкая цена и абсолютно неэластичный спрос. Вам не надо больше соли, вне зависимости от ее цены. То же самое с содой. Не, ну як зимой больше соли надо, посыпать дорогу перед домом. Ну, это другое, там другие цены, да. И получается, что эта цена, вот во всех экономических учебниках написано, что цена на эти товары, она по естественным причинам стремится к себестоимости, то есть к минимально возможной, да. Ну, соль не подорожает, да. Поэтому спасибо, что отменили, можно было сразу и не вводить, ну, просто потому, что это не имеет целесообразности. Народ вряд ли бы заметил, что, значит, страшно подорожали спички. Это невозможно. Много производителей, много мощностей, все, ну, со спичками все ок. Да. Еще одна забавная штука, что вот взялись за огурцы, да, у Лукашенко это такой фетиш, он каждое межсезонье возмущается, что у нас ужасно дорогие огурцы, помидоры, ему объясняют, что надо подсвечивать теплицы, что получается дорого, абсолютно, да, холодно, мокро, грязно у нас, и газ не такой дешевый, вот, ограничили рост цен на огурцы, если больше, чем 0,3 месяц, то придется идти и обосновывать, да? У меня одного адчування такое, что раз такое зрабілі, то огурки вот могут пропасть перед Новым годом. Аккурат. Я думаю, что не то чтобы огурцы пропадут, появится головная боль у того, кто эти огурцы выращивает. Потому что если у вас, допустим, в следующем месяце издержки оказались выше, ну, к примеру, да, было холоднее, и вам пришлось больше отапливать эту теплицу, да, или там, я не знаю, темнее было после солнечного, ну, солнечный месяц в Беларуси зимой, это такое, да. Ну, в общем, если ваши издержки объективно выросли, вам все равно придется идти объяснять, да. Але я ведаю, что як толькі что-нибудь тут у нас рэгулююць, заўсёды ў Расіі застаецца спрос, попыт на тыя ж агуркі. І вот правду вам кажу, як только пачынаюць на іх устанавливать цены, яны адразу переязджаюць у Россию. А на белорусских прилавках застаются, я не ведаю, огурцы з Египта якого-нибудь. Ну, потому что законы экономики, они действуют, на то они и законы. Если спички не могут подорожать, ну вот, ну не могут, даже если все производители спичек договорятся, ну, они просто не договорятся. Спички не подорожают, не волнуйтесь за них. Вот. То есть вы себе просто создаете исключительно сложную конструкцию, которую пытаетесь потом, значит, это, по-моему, там 8-я попытка это постановление как-то дорулить, да. Вот. Уже в эту жесткое регулирование добавили кондитерку, потом мясо-молочную продукцию. Кондитерку там же объективно было, там какао-бобы подорожали. Ну, в общем, это какая-то такая гигантская, очень сложная штука, а в любом случае потом все равно вам влетит за то, что у вас там огурцы в межсезонье дорогие. Ну, это межсезонье. Беларусь такая вот страна такого климата. Действительно, надо подсвечивать эти несчастные огурцы. Вось мы не так давно размаўлялі ў гэтай студыі пра тое, што Беларусі растуць заробкі, оказывается. І а навошта тады рэгуляваць кошты, калі дабрабыт у краіне расце? Вот сапраўды. Ну, во-первых, если цены не держать, то более высокая инфляция, оно бы съело этот реальный рост зарплат, он, наверное, был бы в моменте ниже. А во-вторых, цены, точнее, зарплаты, они растут, потому что работать некому. Вот. Ну вот мы пытаемся вручную это все сбалансировать, а в итоге этот инфляционный навес все равно сползет, все равно съест вот эти реальные зарплаты, ну или обанкротятся производители и не смогут платить зарплату своим сотрудникам. Слухай, ну вот колькі себе памятаю, Лукашенко весь час спрабуе две рэчы урэгуляваць, як мінімум. Конечно, все хоча урэгуляваць, но школай займаецца ўвесь час і ўсё безвынікова. І гэтаксама з спортам, і гэтаксама з рэгуляваннем цэнамі. Вось як ты думаеш, чаму менавіта зараз зноў, я не ведаю, зноў гэта рэгуляванне, зноў гэтыя нейкія спробы вось... Новые правила. Ну, это же не новые попытки, это просто попытки допилить то самое постановление, которое регулирует цены на все. Да? Ну и опять, все знают, что Лукашенко про цены на огурцы скажет. Каждый сезон, точнее, каждое время вне сезона он говорит о том, что у нас ужасно дорогие огурцы. Но это время, когда огурцов раньше вообще не было зимой. Але ж ёсць гэтыя хлопцы вакол у пластиковых костюмах. Вот яны ж ён ім сказаў, і яны ж нешта робяць увогуле. А якіх это механізм? Як это выглядае? Як это працуе? Што яны збіраюцца, радомна выбіраюць нейкія прадукты, вырашаюць, што гэта будзе 5 рублёў каштаваць, гэта будзе там 3 рублі. Сядзяць міністр эканомікі, падкідвае кубік. Зараз памідоры. Ага, памідоры там. Чик,
3. Так, бульба. Як это отбывается? Як это Смотрите, регулируется? есть сезонные цены на овощи, да, и традиционно наше возмущение, когда капуста, которая ничего не стоит в сентябре, почему-то оказывается, что в мае ужасно подорожала капуста. Ребят, ну, есть сезонность. Вы представляете, вот сезон, там, хранения этой капусты в условиях, значит, ласки, любви и так далее, которая ей нужна, чтобы долежать до мая, она становится дороже. Да, да. То же самое с яблоками и со всем остальным, да. Ну, огурцы, которые летние наши, дачные, они по себестоимости намного дешевле, чем огурцы зимние. Потому что зимой люди, ну, не едят в таких объемах огурцы. Ну, нам не свойственно, да, в средней полосе зимой есть огурцы. Заходячи з нашай размовы, я разумею так, што гэта заўсёды такая як бы піар-акцыя, гэта спосаб ну, дзяржавы, спосаб кіраўніцтва Беларусі цяперашняй, неяк падыграць спажыўцам. Ну, добра, а як это адбіваецца? Як это адлюстроўваецца на вытворцах? Вот, что с вытворцами? Ну, вот у них будет головная боль, да, как вырастить эти огурцы, подсветить, да. Каждый раз, когда кто-то встает из чиновников или производителей и говорит, ну, сейчас мы вам объясним, как вот себестоимость этого дорогого огурца складывается, Лукашенко говорит, не надо мне ничего объяснять, там этот пытался там подсветить, ну, как бы надо. Ну, вы представляете, какая температура сейчас в Минске и сколько света нужно этой теплице и этому огурцу? Или это надо ввести по импорту, да? Но опять, цены эти невозможно держать прям вручную, потому что меняется конъюнктура, меняются объемы поставки, меняется спрос, предложение и так далее. Это почему наша картошка вся уехала в Россию, да? Ну, потому что, во-первых, врали, сколько накопали, во-вторых, установили цены, которые абсолютно никому не выгодны, в-третьих, потому что в России случился дефицит. Да, вот раз, два, три, все. Экономика, она очень несложная, если вот в нее не влезать руками и... И особливо, коли усходняя мяжа открыта. Абсолютно. Вот в условиях железного занавеса оно все немножко легче, да. Там просто дают команду не есть огурцы зимой, вот, и не выпендриваться, да, ешьте картошку, пока она у нас не сгнила. А кому насамрэч дапамогуць новыя правілы рэгулявання цэнаў? Вот мы оптимисты со Светой тут. Ну, конечно, Раптом помогут кому-нибудь. в том плане, что часть какую-то вынесли просто за пределы, да, значит, резиновую обувь можно не регулировать на нее цены, да, спрос на нее абсолютно неэластичный. Вам нужны одни резиновые сапоги, вряд ли вы пойдете за вторыми или третьими, потому что вдруг они подешевели, да. То же самое с солью. Ну, не пойдете вы за еще 1 килограммом, потому что он там дешевле, дороже, да. Вот, окей, с этим понятно. Там небольшие послабления по импорту непродовольственных товаров, разрешили там бонусы получать, хотя с импортом на самом деле ситуация складывается прям сложная, и я все жду, когда наконец-то на это обратят внимание на каком-то таком высоком уровне, потому что мы из России, у нас проблемы с экспортом в Россию, Лукашенко уже обозначил, что это самая большая проблема белорусской экономики, но у нас есть проблемы с импортом из России. Ну, то есть не то чтобы это проблема, но это уже больше 3 миллиардов долларов, продовольствия только, да? Мы больше, чем на $1 миллион возим сгущенки из России. Ну, это Что возим? Сгущенка, молоко сгущенное с сахаром. А наши да? як же ж? Да. Что с глубокой Рогачев все? Нет, они есть, и импорт есть, а там себестоимость ниже получается, да? И если вот кто-то когда-то покупал, ну, иногда, знаете, там по недосмотру, да, банка примерно похожая, ты схватил, побежал, прибежал, а она, ну, это вообще не она, вот. Это вот эти вот ужасного качества, очень дешевые продукты. А их специально туда подставляют? Да, оно выглядит почти так же, да, вся сгущенка, она выглядит примерно одинаково, а абсолютно разная и на вкус, и там в составе эти растительные всякие бывают. Атрымліваецца, гэта не просто клоунада, не просто там нейкае шоу, а атрымліваецца, в принципе, что, шкода для беларускай экономики, больше российских товаров, а навошта нам это российские товары? Чего увогуле не хапае такого у Беларуси? Ну, это единый рынок. Вы хотели дешевую продукцию? Допустим, вот Евроопт продает много дешевых товаров, да? Я думаю, что каждый там в жизни покупал какие-нибудь конфеты, которые оказывались малосъедобными, да, или вот эту сгущенку, или там продукт сырный, да? Ты просто схватил примерно похожее что-то на сыр, прибежал домой, а это не сыр, да? Ну, то есть было дешево, а потом невкусно.
Вот. Вот так это работает. Я Ну, не- у нас единый рынок. Я неяк у Москве, помню, приехал у камандзіроўку, зашел у краму, думаю, ну, куплю детям шоколада. Кажу, дайте мне вось гэтага шоколада. Мне продавщица кажа, ведаеце, я не раю вам купляць гэта. Я кажу, так это ж расійскі. Кажа, не раю купляць вам гэты шоколад. Кажу, які вы раеце? Кажа, ну, вот коммунарка. Наша беларуская. Так што нам чакаць ад такога масавага прытоку расійскіх тавараў? Можа, нейкая небяспека ёсць? Ну, нет, на самом деле, если вы хотите сэкономить, у них действительно много более дешевых товаров. Почему они говорят, вот белорусское такое качественное, такое вкусное? Оно несколько дороже, да. Есть люди, для которых эта разница в цене критична. Есть товары, которые производителю выгодно везти из России. Вот. Если вы хотите с кем-то единый рынок, это будет не только единый рынок газа, о котором там Лукашенко мечтает еще с того времени, когда он был маленьким, да, и который он никак все не получит. Поэтому будет конкуренция, да, это вот, и оно держит цены, кстати, заметно лучше, чем вот эти вручную простыни с описанием, значит, там, краски гуашь какого вида у нас под регулированием, а какие без регулирования. Оля такая, будзе конкуренция. Я думаю, ну вот добра, и беларусы в этой конкуренции перамогуць, потому что беларусы умеют выкручиваться. До речі, вось я хочу про прогнозы. Это будзе конкуренция. Прогнозы такая справа не вельмі удзячная, ну, як, калі гэта там, не ведаю, гаданне на кафейнай гушчы. Экономика больш дакладная навука. Давай паспрабуем спрагназаваць, што можа знікнуць там бліжэйшым часам ці ў бліжэйшай перспектыве. Цибуля, огурки, помидоры. Ці уже пора купляць насенне, не знаю, там, на рассаду, каб, ну, калі дарэгулюецца, каб было што вырасціць, ну, смех смехам, але як вось гэта ўсё адбіцца, можа, на таварах у крамах бліжэйшым часам, і ці не атрымаецца, як з бульбай, что... Значит, я думаю, что в ближайшие несколько месяцев не исчезнет ничего. Есть риск только того, что исчезнут те, кто это все производит. И вот это мы заметим потом, когда к нам вместо нашего продукта придет вот этот российский, не лучший. В России есть нормальные продукты, безусловно, да, но везут вот этот трэш, который люди не едят фактически. Ну, в смысле едят, но по большой необходимости, да. И вот самое страшное, что не огурец исчезнет, да, ну, обойдемся без огурца, значит, да, уж как-нибудь в декабре мы без огурца справимся, да. Каплица вот коли возникнуть, то будет А когда вот производитель уйдет, куча рабочих мест вместе с ним уйдет и скажет, слушайте, растите свой огурец с ростом цены 0,3 в месяц как-нибудь сами, да, я там поеду в Россию и буду растить не знаю что, или поеду в Польшу и буду собирать эти огурцы, или еще что-нибудь сделаю, да, все, я устал, я ухожу. Вот это гораздо опаснее. Если производитель начнет уходить в банкротство, завязывать с этими рискованными операциями на белорусском рынке и так далее. Шановные глядачи, профессиональные глядачи нашей программы, я сподіваюся, что вы почули нашу размову сённяшнюю. Она на самой справе трошки жартоўная по форме, але вельмі сур'ёзная по змесце. Моя великая просьба, и Света долучается, и Вольга, уже хватит уже регулировать белорусскую экономику. Дайте просто людям нормально працаваць. Яны классные у нас. Яны справятся сами и с бульбой, и с огурками, и вырастите все. Оля, великий дякуй, что знайшла для нас час. Нагадываю, гэта была Вольга Лойка, галоўная рэдактарка Плана Б, якая распавяла нам про новые тренды ў рэгуляванні цен у Беларусі. А зараз прапануем яшчэ один погляд на беларускую рэчаіснасць ад Хайтак ТВ. С вами Миша и Дима, Кржмелик и Вахмурка белорусской сатыры. Записи наших выпусков над Беларусью раскидывают дроны-контрабандисты. Сегодня у программе. Пакуль ПУ, СІ і ЛУ абмяркоўваюць магчымасць жыць да 150 гадоў, у Беларусі плануюць павялічыць працягласць жыцця всяго лишь на 3 гады. Навошта? Каб яшчэ трошки подвысить пенсійны ўзрост. Так. До рэчы, паважаныя пенсіянеры, вы ведаеце, чаму працуеце на пенсии? Не думайте. За вас уже отказал полноваженный твар. Они идут туда для повышения своей самооценки в первую очередь. Ён меў на увазе не любого беларускага пенсіянера, а аднаго конкретного, які докладно працуе для повышения своей самооценки в первую очередь и понимания собственной значимости. Чули недавно такую новину про заробки белорусов? Яны выросли
у 431 мільён разоў. Параўнанні з гэтымі грашамі, з белачкамі, напэўна, Тут вядуць адлік, хутчэй за ўсё. Пакуль, як на нулі пакуль не абрэзалі. А колькі там нулёў пропала? 18 ці што нулёў з 90-х гадоў? Ну, неважна. Вы адчулі, што ў параўнанні з гэтымі ліхімі 90-мі жыць стала лягчэй у 481 мільён разоў. Жыць стала лучше, жыць стала весялей, правда? Это Сталин придумал. Так, асабліва бачна, як да аўталаўкі в Абагале пойдзеце, кіно бачыць, як там нулі растуць. Да. Так, тады так бачна добра, што стала добра жыць і весела. Я вось пра што падумаў, глянуўшы гэты ўрывак з праграмы «Хай-так ТВ», адчуванне такое, што ўся наша размова з Вольгай Лойкай было адзінай вялізнай падводкай пад тое, што над чым смяюцца калегі з «Хай-так ТВ». Я думаю, это такая беларуская здольнасць смяяцца над тым, над чым трэба было плакаць. Так, мы беларусы такія, але мы моцныя. І што пішуць нашы беларусы? Як ставяцца гледачы да сацыяльных арыентаваных коштаў, Валер? По-рознаму ставіцца. Вот там Александр, который там ці губазік, ці хто, то ён по-свойму ставіцца. Все хорошо, да? Так. Ну, але, вось пішуць нам, ведаеце, шчыра кажучы, тэма пра рэгуляванне цэнаў для нядзельнай раніцы цяжкаватая. Зразумела, што не павінна яго быць, ад слова зусім павінна быць адрасная дапамога людзей. І вось сапраўды цікава наконт таго, што дзяржава, ну, сапраўды, а дзе клопат пра канкрэтныя сацыяльныя групы грамадзянаў? Вось, ну, Слухай, дзе вось гэта? А дзе дзяржава спраўлялася з задачай клопату пра сацыяльныя групы? Задача клопату пра сацыяльных групы – гэта наша з вамі задача. Мы можам ведаць, каму з суседзі трэба дапамога. Лепей, чым любая дзяржава. Вот я за гэта. За тое, каб людзі самі сабе дапамагалі, а хай дзяржава не лезе. А я за тое, каб дзяржава прадстаўляла ўсё-такі нашы інтарэсы, а не тое, што дзяржава дзе-то сама па сабе, мы самі па сабе, і пры гэтым мы дзяржаву утрымліваем і кормім. І ўрэшце, што такое дзяржава? Дзяржава... Ладно, мы потом с тобой протягнем пасля дискутаваць. Каментары давай. А што з каментарамі? За паўлітра мандарынкі. Добра, часам здаецца, што прадукты павінны быць таннейшымі, але калі ў крамах пачынаецца якая-нибудь акцыя, то ў людзях не застаецца нічога чалавечага. Сапраўды, вось, мы раней бачылі гэта, вот, смяяліся з расійскага інтэрнэту, і з'ява гэта прыйшла, на жаль, і ў Беларусь. Датычна коштаў. Адзіны механізм кантролю, які дапушчальны, гэта падатак на дадатковую вартасць. На поўныя важныя прадукты ён можа быць нулявы ці нават ніжэй за звычайны. Там нік не Вольга Лойка, не? Не, это наш вожык-патрыёт. Рэагуюць, дарэчы, у нас і на іншыя тэмы гледачы, вось пра ліцвінізм. Літоўскія палітыкі і грамадства з такім задавальненнем вядуцца вось на гэтыя наратывы. Відаць, сапраўды трапляе тэма на не вельмі здаровую глебу. Ну, ёсць такое, што вось гэтыя спрэчкі, але я думаю, што ўсё вырашыцца, як толькі ў нас будзе нацыянальная дзяржава Беларусь, і мы зможам дамовіцца з усімі нашымі суседзямі. А пакуль дзяржава воюе з намі, то гэта, конечно, праблема. Ну, вось. Ну што ж. Да? Все каменты яшчэ ёсць? Каментароў яшчэ навалам. Ну, ладно, мы яшчэ вернемся. Хутка чакаем Валера цябе з новымі каментарамі. Сябры, пішем, не звяртаем увагу пішыце, калі на ласка, бота. каментары, не звяртайце увагу на боты, лапці і іншыя, хто прыходзіць до нас у каментары, а мы рухаемся далей. З музыкай. Люлять, як першае дзіця.
Гэта раніца з Белсатом, Святлана Зеленковская і Анатоль Шырвель у студыі. Сёння мы ўжо лічылі грошы, прагназавалі кошты на прадукты, дзівіліся на цуды беларускіх соцсетак, але ж зразумела, гэта яшчэ не ўсё. Віктор Шукіловіч раскажа пра нечаканую семантыку знаёмых словаў. Што нясе расійская мова? Паглядзім на свае вочы, як прайшла сустрэча Святланы Алексеевіч і Святланы Курс і пра што распавядалі вядомыя пісьменніцы. Як напісаць кнігу і ці можна ўвогуле навучыцца пісаць, раскажа пісьменнік і выдавец Павел Антипов. Александр Жданович, як назаўсёды, застанецца для нас маляванычам. Кім зрабіліся тыя дзеці, якія выраслі на ягоных праграмах, і чым сёння займаецца знакаміты артыст? І нашу амаль літаратурную частку праграмы мы пачнем з азоў. Не з буквара, але са слоўніка. І новыя словы нам растлумачыць, як думаеце, хто? Правільна, Віктор Шукіловіч. Зараз зноўку вас здзіўлю, шаноўнае спадарства, ды яшчэ як. Прысядьце, калі стаіце, а калі сядзіце, то глядзіце, не ўпадзіце. З канапы, крэсла ці фатэля. Аказваецца, у беларускай мове ёсць слова «паняць». Аёй-аёй, зараз нехта залямантуе. Якое паняць, калі ёсць нашае зразумець? І тут хтосьці можа бурыцца, што Віктар ужо пачаў трасянку шырыць. І тут трэба прызнаць рацыю, што паняць у значэнні зразумець гэта сапраўды семантычнае запазычанне з расейскай мовы. Але само слова нашыя продкі ўжывалі здавён здаўна, яшчэ задоўга да пачатку агрэсіўнай русіфікацыі. Праўда, слова гэта мела іншае значэнне. Давайте разбярэмся. Паняць утварылася ад праславянскага «енці» з дапамогай прыстаўкі «па» і устаўнога «н». Яно мае супольнае паходжанне з гэткімі дзеясловамі, як «узяць», «выняць», «прыняць», «падняць» і нават «абняць». Тлумачальны слоўнік беларускай літаратурнай мовы фіксуе такі выраз «паняць моду», «панадзіцца нешта рабіць», «прывыкнуць да нечага», «займець звычку». Да прыкладу, ён паняў моду гуляць у карты, яна паняла моду часта хадзіць на дыскатэку. Часам яшчэ кажуць «паняць звычай», ён паняў звычай весці дыскусіі пра лёс беларускай мовы. Дык вось, сябры мае, у прыведзеных мною прыкладах слова «паняць» ужываецца ў сваім даўнім значэнні «узяць», «займець». Зваротная форма «паняцца» фіксуецца ў тураўскім слоўніку акурат са значэннем «узяцца». Што яна панялася есці? Гэта значыць, якія стравы яна ўзялася спажываць. Панялося усялякімі рознымі барвамі. Гэта значыць, разнастайныя колеры ўзяліся, выступілі, праявіліся. Той жа тураўскі слоўнік дае наступны прыклад. Сабака паняў лазіць у малако. Бачым, што тут ужо сам дзеяслоў «паняць» выступае як сінонім да выразаў «паняць моду» ці «паняць звычай» і мае значэнне «панадзіцца», «спанатрыць». Сярод натуральных носьбітаў беларускай мовы захаваліся і іншыя значэнні дзеяслова «паняць». Паняць на дубе пчаліны рой, злавіць. Паняць чалавека на гэту работу, знайсці, наняць. Яго панялі і павялі, затрымаць. Вада паняла гародніну, паглынуць. Каровы панялі траву, усмакавалі, упадабалі. Як бачым, некаторыя з гэтых значэнняў вельмі блізкія да браць ці ўзяць. З усяго гэтага вынікае, што паняць гэта зусім не трасянка і не варта цурацца гэтага слова. Праўда, ўжываць яго трэба ў даўніх значэннях, у якіх яго выкарыстоўвалі нашыя дзяды і прадзеды. І я спадзяюся, што вы, спадарства, поймеце звычай паглыбляць свае веды пра родную мову. Гэта быў фрагмент праграмы «Мова на нова». Цалкам яе можна паглядзець на нашым YouTube-канале. А я вот не спыняюся здзіўляцца, як Шукіловіч знаходзіць
нейкія Неверагодныя словы новыя. патаемныя сэнсы звычайных слоў. Віктор, працягвай, калі ласка. А ў нашай студыі неймаверны Александр Жданович, актор, пісьменнік, тэлевядоўца і проста абаяльны чалавек вось у жыцці. Я вот Яшчэ і выкладчык тэатральных студыяў. І выкладчык тэатральных студыяў. Александр, вітаем вас. Вітаем вас в нашай студыі. Добрай раніцы. Александр, вось распавіце нам, калі ласка, пра сваю эміграцыю. Як усё пачыналася, як вы знайшлі ў сябе сілы, моц, каб так, новае жыццё пачаць? Маршрут маляванача з Мінска ў Варшаву пралягаў праз нейкія далёкія Ён пралягаў праз Грузію, праз Тбілісі, да, 2,5 гады я пражыў там. Ну, а потым такая была сцяжынка, якую пратапталі іншыя беларусы, шмат хто праз Грузію прайшоў. Я трапіў, і вось ужо 1,5 гады я жыву у Варшаве. А як гэта вось пачынаць новае жыццё? Ну як гэта? А вы не ведаеце? Вы раскажыце свой досвед. А ён не адрозніваецца, напэўна, ад досведа іншых. Спачатку это падавалася, што гэта можа быць не надоўга. Спачатку это было стрэсова, можа, у нейкім сэнсе. І нават не скажу, што стрэсова ў такім адмоўным сэнсе, бо калі я памятаю, я прачнуўся, я з'язджаў, это было некалькі дзён до пачатку вайны ў краіне, і зразумела, я пра гэта не думаў, што это будзе. І я прачнуўся, это было вельмі складана, это аддзельная тэма ўвогуле, як я там, такая триллер такі, вось. І я прачнуўся ў Тбілісі, выглянуў сонейка свеціць, плюс 16, я выйшаў на вуліцу і разумею, што тут няма губопіка, няма вот этого всего, и это было такое дзіцячае, как бы, счастье. Это, скорее, был такі, хутчэй, пазітыўны такі досвед. Але потым, конечно, да, ты ж разумееш, это надоўга, чым займацца. Па сутнасці, я, згубіў прафесію ў нейкім сэнсе. Напэўна, Святлана мяне разумее добра. Так, я так Але адкрыліся новыя нейкія, новыя нейкія сцяжынкі, новыя пуці, новыя знаёмствы, новая праца. Новыя магчымасці. Людзі ў эміграцыі пішуць, што ім не хапае банальных рэчаў, там, не ведаю, там, чорнага хлеба, щеляца, там, сыркоў глазіроўных, згушчонкі. Чаго не хапае маляванушу, чаго не хапае Александру Ждановичу, што б вы хацелі, каб вам прывезлі, там, ці пераслалі на каляды з Беларусі? Усё ў мяне ёсць, што трэба. Усё задавальняе. І скварка ёсць? Ведаеце, што час ад часу люди ж приезжают и передают нешта, там, цукерочки нейкие, да, зефирки, вось, але, добра, признаюся, что за глазированные сырки молодеченские, да, могу... Добра, неяк дастаць для вас. Палец аддаць. А вось ці сочыце вы за тым, што адбываецца зараз у Беларусі, за беларусамі ў Беларусі, і ўвогуле, як змяніліся беларусы, якія зараз у эміграцыі? Ці адрозніваюцца на тых, што былі раней? Напэўна, ты маеш на ўвазе, наколькі мы адрозніваемся ад эміграцыі папярэдніх, да? Ці ёсць такі для вас падзел на тых, што засталіся, і тых, што з'ехалі? Ці адрозніваюцца яны? Слухайце, і так, і не. Таму што з аднаго боку, безумоўна, вось, нават мы адрозніваемся. Вы на той канапе сижу, я на гэтай, і мы пад розным ракурсам, нас бачаць пад розным ракурсам гледачы, это ўжо адрозніваецца. А тым больш, калі мы ўжо там хто 5, хто 3 гады жыве ў іншых абставінах, і іншай некай інфармацыйнай бурбалкі, будзем так казаць, то мы розных... Мы розныя, канешне. І, дарэчы, мне б хацелася, каб гэта розніца не павялічвалася так хутка, каб гэтыя берагі не расходзіліся. Хоць у меня вельмі шмат знаёмых, сяброў, якія там, і я часам не з усімі магу пісаць, да, і там лайкаць, і нават устрымліваюся, каб не пашкодзіць ім. Але шмат хто прыязджае, мы сустракаемся, і я бачу, што яны
ну, не так уже они и меняются. Я хочу поразмаўляць трошки празорнасць маляванача, да? Ну, как бы вы ж не просто нейкі чалавек там незнаёмы, невядомы, ехали и пропали, растварыліся. Вы не сказали, что вы фотозона. З вами любяць фоткацца, да, любяць фоткацца, любяць там пазнаюць і так далее. Вот, ну, крыўдна гэта. Як увогуле? Не бачыць сапраўднае сэрца маляванача там. Слушайте, ну, да я б не сказал, что это крыўдна. Карацей кажучы, маляванач у маім жыцці гэта асобая тэма, ён мне сапсаваў жыццё, раз назаўжды, да, маю нейкую там акцёрскую кар'еру, але з іншага боку... Я хотела запытацца про тое, як ён паўплываў, тому што мне таксама такая гісторыя з Анастасіяй Слуцкай, што адзіны вобраз, які затрымаўся пры мне, і мяне не заўжды рэжысёры запрашаюць на іншыя ролі, на іншыя вобразы. Я так, напэўна, і з табой. Так было і са мной. І сустрэліся неяк маляванач Анастасія Слуцкая, і даведаліся, што іх завуць Святлана Зеленковская і Александр Жданович. Ну так. Ой, ребят, я не ведаю. Ну, все равно я буду не шчыры, калі я скажу, что калі там мяне пазнаюць на вуліцы і просяць сфотаграфавацца, что мне гэта там непрыемна. Але з іншага боку, канешне, я разумею, что можа быць гэта... які я сапраўдны, разумееце, вот які вы сапраўдны? Хто я? Ты вот перелічыў, ты яшчэ не все перелічыў, как бы так, там, і кніжкі піша, і да, і гэта. Батлейку робіш. Да, і батлейка, што там яшчэ? Ну, дзяцей, дарослых вучыш. Да. Дарэчы, хацела запытацца. А хто я насамрэч? Гэта цікава. І таму, калі, прабач, да, Света, таму, калі я сказаў, што я как фотозона, то, можа, я крыху, канешне, ну, так сказаў, мне гэта і прыемна з аднаго боку, а з іншага боку, ну, можа, гэта перашкаджае зразумець, хто я насамрэч. Добра, ну, калі мы так напрамату, а ты гатовы адкрываць сэрца вось тым людзям, якія цябе ведаюць там па нейкім брэндзе сцэнічным, а потом такія праходзяць, так, давай сядзем там за кілішкам чаю, раскажы нам. За кілішкам чаю абавязкова, куды ты денешься, ты адкрыеш твоё сэрца. Ну, слухайте, я стараюсь быть шчырым. Я вот и все. Как бы вот это мое, как бы... А у эміграцыі таксама пазнаюць? Да, конечно. Может, еще больше, чем у Беларусі. Бо тут же сконцентравана менавіта вось колькасць, как высветлілі, розных экстремистов и... Наркоманок, проституток. И добрых людей, да. Добра, тады пра кніжку. Вось, напісаў кніжку, займаешься батлейкай, робіць акцёрскія трэнінгі, а нядаўна, пра кніжку, яшчэ стаў тэлевядоўцам. Хацеў пра кніжку, а запытаюся пра вось гэта без рэтушы, да? Як у гэтым праекце працуецца ўвогуле, як настрой, дзе ўжо пабываў, так сказаць, у службовых камандзіроўках? Так, распачаўся новый сезон такой праграмы без рэтушы, серыя дакументальных фільмаў. І спачатку яна была, там былі іншыя відоўцы, і ўвогуле это было, насамрэч, это была іншая як бы по сутнасці праграма. Яна была скіравана, хутчэй такая артхаусная, да? А вось наша частка, да, яна раскрывае і паказвае, знаёміць гледачоў з беларусамі, звычайнымі беларусамі, невядомымі, не людзьмі там публічнай некай прасторы, якіх вот раскрывалі, да, мастакі, фотографы, да, і праз іх паказвалі вось такую, это была такая артхаусная, хутчэй, праграма. То мы просто паказваем, як жывуць людзі, якія з'ехалі ў Швецыю, Італію, у Бразілію, бо беларусы паўсюль, і 20 гадоў таму, 10 гадоў таму, 5 гадоў таму, і таму яна можа быць больш такая простая по сутнасці сваёй, эта праграма. Як себе пачуваю? Ну, прикольна. Я за апошнія там 2-3 гады свайго жыцця аб'ездзіў у 10 разоў больш нейкіх мясцін, краін на гэтай планеце, чым за 60 гадоў, амаль 60 гадоў тады майго папярэдняга жыцця. Гэта дрэнна? Нет, канешне. Але самае цікавае это людзі, з якімі знаёмішся. І гэта вельмі цікава, што дзе б яны не былі,
шмат хто з іх кажа, да, я уже практычна швед, ці там я уже практычна італьянец. Мы тут размаўлялі об этом. Але все роўна я вот думаю, што іх аб'ядноўвае, што у іх аднолькавага. Ну, яно застаецца, вось некая беларускасць. І не абавязкова ўсе пераходзяць там на беларускую мову, хоць значная колькасць, так. Але яны класныя. Яны вось тое, што калісьці Марыя Калеснікова сказала, неверагоднае. Вось, ну, праўда, яны захоўваюць некую сціпласць, шчырасць, працавіцасць. Мне вельмі з імі файна. Я не такі ўжо адкрыты чалавек, насамрэч, але вось побач з нашымі беларусамі, дзе б яны не жылі, мне вельмі комфортна знаёміцца з новымі людзьмі, мне это падабаецца. Такая заважила у нас інтэлігентнасць ёсць. Так, правда, Света. Нікуды не сыходзіць. Калі ты нават з'язджаеш там у нейкую краіну, все равно застаешься интеллигентом. Белорусы як котики, ведаешь, такие кажуть, о, живучий як кот, як не кинь, он все равно на лапу стане. Вот доброе параўнанне, можа так, можа гэта. Мне здаецца, гэта вот мы такие добрые, пяшчотныя, але живучыя. Живучыя, так. А я хотела запытацца яшчэ пра выкладчыцкую дзейнасць. Вось ты выкладаў і дзецям, і дарослым. І распавядзі, калі ласка, у чым розніца, і як увогуле, дзе цікавей, дзе якія цікавосткі, з якога боку можна паглядзець на гэта. Ой, слухайте, да, я калі трапіў у Варшаву, думаю, чым я буду займацца? І страшнавата, як жыць, на што? Потому что, альбо вучыць польскую і прабівацца неяку кіно, там, у тэатр, але я ленівы чалавек, і у меня ўжо быў досвед працы там з дзецьмі, і я думаю, можа, паспрабую, можа, тут же шмат беларусаў, там у іх павінны быць дзеці. Я даведаўся, дзе ёсць такія школкі, дзе займаюцца тэатрам з беларускімі дзецьмі, там аказалася іх шмат. Я думаю, можа, дзе-небудзь мне і возьмуць. І я да ўсіх, падыхадзіў і казаў, што вось, я кажу, да, конечно. І мне ўзялі паўсюль, і я думаю, і што я зараз буду рабіць? У меня было 9 груп мінулым годам, я зразумеў, што я просто запахаюся з гэтым. Вось. І, гэта і цудоўна, і складана, бо дзеці гэта часцей за ўсё тэатральнай практыкай, займаюцца і прыводзяць дзяцей такіх гіперактыўных, што мне расказваюць, Светлана, ты сама ведаеш, напэўна, да. І калі іх збіраецца там больш за 10 такіх жэўжыкаў неўтаймаваных, то, так, это ты думаеш, што з гэтым, што з імі жуены распаўзайце, што з імі рабіць. З дарослымі лягчэй у нейкім сэнсе. З дарослымі так фрагментарна. У меня няма такой групы. Я просто час ад часу нейкі такія. Саша, а дети растут, есть, которые выросли уже на твоих колыханках, скажем так, да, и они там подходят где-нибудь. Да, Саша, я выросла на ваших колыханках. А у меня есть отказ. И добра вырос. Звычайно такие подходят, такие великие такие хлопцы там, ці дзяўчаты. Да, бывае. Так. А вось гадаванцы нейкі, не знаю, там, тыя, каго вучыў, яны ўжо сталі дарослымі. Што ўвогуле адчувае чалавек, калі вось нехта падыходзіць і кажа, я вырас на тваіх песнях, на тваіх фільмах? Слухайте, гэта жыццё. Чагосьці прямо нешта такого асаблівага, я б не сказаў. Гэта прыемна. Я хутчэй скажу так, вось, успамін пра тое, што я ўвесь час хацеў саскочыць з гэтага Маляваныча амаль 20 гадоў. Я думаю, я траплю, можа, нават там у кніжку рэкордаў Гіннеса, што ці быў яшчэ нейкі вядоўца, які 20 гадоў, і яшчэ вельмі часта, барады доўгі час яшчэ не было, там валасы былі іншыя, і такой не мяняецца. Казалі, слухайце, ён нейкі заспіртаваўся, што не. Вось. І доўгі час хацеў саскочыць з гэтага Маляваныча, але адзін разумны чалавек, он перешкаджаў абсолютно докладно режиссеры, якія хацелі б запрасіць, казалі, а Маляваныч не, такое клеймо, карацей кажучы, на мне было. І адзін разумны чалавек, ён сказаў, што ведаеш, Саша, не рабі гэтага, бо твае нейкія там ролі, сыграеш ты яшчэ больш ролей, хтосьці напіша, хтосьці не напіша, все роўна з часам хвалі часу смоюць гэта ўсё, да, а вось застацца ў памяці, можа, не аднаго пакалення, калі так пафаснай такой мовай казаць, гэта больш нешта, важнае.
так и оказалось. И, может, коли меня там понесут ногами уперед, то, может, хтосьці смахне, как бы, слязинку, и навряд ли там вспомнили б некие роли, а вось не ты образ, да, скажут, бляха-муха, Маляваныч помер. Нехай это будет не хутка, але, может, они заплатят. Поколенче формирующий фактор. Да, и я, может быть, там, если на небесах мне икнется, и подумаю, ой, правда, может, недаремное мое житё было, что нехта вось заплаче, что там не стало Маляванычем. Але нехай это будзе не хутка. Так, жыві доўга, здароўя і шчасце. А вось хацела запытацца пра падарожжа зноў. Самае такое моцнае ўражанне ад падарожжаў за апошні час. Света, ну, вось... Поездка ў Варшаву. Да. Не, ведаеш што, я скажу у Грузію, пра гэта лепшае, гэта горшае, а тое пакрыўдзіш. Не лепшае, горшае. Якое самае яркае? Няхай усе былі яркія. Няхай самае яркае будзе наперадзе. Але было вельмі цікава, правда. Это і Злучаныя Штаты, і Бразілія, Італія, Швецыя, Германія, Швейцарыя. Я сам себе, мне нават соромно, не соромно, я сам себе зайдрошу. Я ніколі подумать не мог, что на старости, у таких сталым веку я все гэта побачу. И я люблю, я не домосед з одного боку, но вось, вандраваць гэта цікава. А самое главное, там чакают тебе. Ты не просто, як просто приехал некий турист у незнаёмую краіну, и так само цікава. А ты просто трапляешь у такие пухнатые, мягкие, теплые обдымки вось беларусаў, якія тебе чакаюць. Это цудоўна. Дарэчы, беларусы часто параўноўваюць цябе, параўноўваюць з Дедам Барадзедам. Кажуць, ой, гэта вось ёсць сапраўдны Дед Барадзед. Як табе такое? А ведаеце, што, ёсць людзі, да якіх приліпаюць некія мянушкі, некія образы. Можа, я з гэтых людзей. Калі ўзгадаць яшчэ да Маляваныча, быў такі Слаўка-Забаўка, была такая праграма «Літарэнка». І там быў такі, я зусім быў уже тады малады. Такі ён быў клоун, такі вось жвавенькі. Потым уже Маляваныч гэта нешта больш такое уже, такі саспелы уже мужчына крыху, да. Зрэлы Маляваныч. Да. Ну і бачыце, уже бороду ўжо дажыў я ўжо да таго стану, калі мяне можна называць дедам, да. Нехай будзе Дед Барадзед. Хоць, конечно, ёй быў же той знакамітая тая лялька, нехай яна у памяці застаецца. Нехай, да, Дед Барадзед. Ведаеце, што ёсць людзі камяні, яны как бы ўсе абставіны жыцця, яны разбіваюць аб гэтыя камяні. А ёсць людзі ручаіны, людзі вада, і яны как бы вось цікуць, і яны трапляюць у некую абставіны, да, і яны вось прымаюць эти абставіны. Вот я хутчэй жыву з такім дэвізам, я чалавек вада. Вот вакол мяне мяняецца жыццё, я мяняюся разам з гэтым. Хороший вобраз, Саша, на развітанне сказаў. Чалавек вада. Я таксама думаю, што я чалавек вада. Дякую вам, што запрасілі. Добрага дня. Чалавек ручай. Знайшоў час для нас, прыйшоў в нашу студыю. Нагадаю, з намі быў Александр Жданович, наш родненькі Маляваныч. А ў нас ужо чакаюць наступныя зоркі. Тыдзень таму ў Варшаўскім музеі сучаснага мастацтва адбылася сустрэча не абы з кім, а з пісьменніцамі Святланай Курс і набелянткай Святланай Алексеевич. Прапануем паглядзець, што там адбывалася. Большое спасибо, что вы с нами, потому что в одиночку таких вот современных диктатур не победить. У нас есть надежда? Если она есть, то в чем или в ком? Вы знаете, конечно, у нас есть надежда, потому что, повторю, время работает на нас, а не на них. Они не могут остановить время. Усе хочуць нормалізацыі. Усе хочуць, каб грамадства перастала жыць у пастаянным страху, рэпрэсіях і абмежаванні. Усе хочуць прыгажосці
нармальнага жыцця і каб сваё нешта развівалася. Людзі вельмі хочуць свайго, а не таго, што прыходзяць з Масквы. Маладое пакаленне як у Беларусі, так і за яе межамі сціснута як пружына. Я адчуваю, як яны будуць выпроствацца. Я мяркую, што мы маем много шчасця ў няшчасці, таму што мы крыху былі занадта, як хобіты, прывязаны да сваёй зямлі і думалі толькі пра Беларусь. А цяпер мы ёсць ва ўсіх краінах свету, і я бачу, як нацыя набіраецца, па-першае, досведу, а па-другое, робіцца універсальнай, адкрытай, універсальнай, цікавай. Нагадаю, гэта было відэа сустрэчы пісьменніц Святланы Алексіевіч і Святланы Курс. А тым часам да нас завітаў яшчэ адзін пісьменнік і выдаўца. Гэта Павел Антипов. Вітаем у нас у студыі, спадар Павел. Прывітанне, добрый дзень. Прывітанне, спадар Павел. Вось такое пытанне. Ці ўсе людзі могуць пісаць кнігі? Так, я думаю, што ўсе людзі могуць пісаць кнігі. Хаця б мемуары, напрыклад, так? Ну, не толькі мемуары, але да. Я не ведаю, вы не пісалі ніколі кніг? Мы вчора абмяркоўвалі са Святладай, рыхтуемся да эфіру, кажу, слухай, ну вот пора ўжо, нам пора. Але вот як Не разбіралася гісторыі, можна напісаць. Трэба. Як самастойна зразумець, што ты пішаш добра? Таму што, ну, кожны умее пісаць, ну, амаль што зараз, грамотнасць амаль татальна. Але як зразумець, што тое, што ты напісаў, ці хочаш выкласці на паперу, там, ці на электронны аркуш, што гэта варта публікавання? Вось як гэта зразумець? Ну, насамрэч не трэба нічога разумець. Трэба проста напісаць і чакаць, што, ну... Як будзе раскупацца. Да, камусьці спадабаецца, камусьці не спадабаецца. У прынцыпе, я не думаю, што трэба тут неяк да сябе неяк так падыходзіць. Павел, расказвай, а я сабе уяўляю такое... Вайна і мір. Паляцелі рэакцыі сардэчкі, сардушачкі такія. Усё віртуалізуецца ў галаве ўжо. А колькі часу трэба, каб навучыцца, ну, спісаць літаратуру? Ну, слухайце, насамрэч не трэба вучыцца, насамрэч спецыяльна пісаць літаратуру. Таму што шмат людзей хоча напісаць штосьці такое падобнае да мінулай літаратуры, а насамрэч трэба вучыцца пісаць так ну, трэба навучыцца пісаць дрэнна, насамрэч. Каб не... Таму што людзі думаюць, што трэба вучыцца... Адразу пісаць добра. Да, трэба навучыцца пісаць, як раней пісалі, а не трэба пісаць так, як раней. Трэба пісаць і так, як зараз. А зараз трэба напісаць у духе часу, і, ну, гэта вымагае нейкай моцы. Да, некаторыя думаюць, пэўна, што трэба пісаць высокім стилем, типа «І тады я вырашыў празвесці дранікі». Дарэчы, ты па пытаннях, вот я гляджу, сапраўды сабралася мусіць кніжку пісаць? Ну так, мне было б цікава напісаць нешта пра сваё жыццё, але не ведаю, як гэта пачаць, як сабраць усе гэты гісторыі ў адзін матэрыял. Ці проста сесці і пачаць? І напісаць слово «пачатак». Уступ. Карацей, калі хочацца, не стрымлівайце сябе. Проста садзіцеся і пішыце. Трэба ж, напэўна, нейкая галоўная ідэя. Не, насамрэч, я раней таксама думаў, што патрэбна нейкая ідэя, нейкі план, неяк все гэта спланаваць. Але насамрэч, такі вялікі пісьменнік, як, напрыклад, Стывен Кінг, ён кажа, я саджуся пісаць і не ведаю, чым скончыцца моя кніжка. Вось, таму... Слухай, я тут пагаджуся са Стывеном Кінгам. Я не пісаў яшчэ раманаў, там пару-тройку апавяданняў напісаў, і сапраўды героі, бывае, жывуць сваім жыццём і самі табе дыктуюць. Так. Ну, добра, все-таки мы жывём у... Як нашу эпоху? Эпоха інтэрнэта ўжо, да? Мы пачыналі пры эпосе тэлебачання, а зараз уже нават штучны інтэлект. Наколькі патрабавана сёння ўвогуле уменне пісаць? Там сказаў GPT-чату, напішы мне раман пра Стивена Кінга і пра Паўла Антипова і Святлану Зіньковскую. І напіша. Наколькі чалавеку важна сёння ўмець пісаць увогуле? Ці ёсць небяспека, што штучны інтэлект заменіць сапраўдных пісьменнікаў? Кажу, другое пытанне, але таксама. Але насамрэч чалавеку зараз можна не ўмець пісаць, насамрэч. Але усе чамусьці хочуць пісаць. Вось гэтыя посцікі ў інстаграме, там у тэлеграме, і вось яны
ну, хочуць пісаць пра гэта. Але калі пра бой з GPT-чата і яшчэ штосьці, GPT-чат ніколі не заменіць чалавека, і ён дапамагае чалавеку пісаць. Насамрэч, вось у нас вядомы пісьменнік Саша Філіпенка кажа, што ён з ім раецца пастаянна з чатам GPT. Нават у маёй кніжцы я папрасіў чат GPT напісаць одну невялічкую, ну, у меня кніжка складаецца з смс-ок. Як она называется? Книжка называется «Куда-нибудь приезжать, что-нибудь делать и уезжать». И там у якости эпиграфов 15 главаў, и там 15 смс-ок. Вось одну з гэтых смс-ок мне дапамог написать чат GPT. Якую? Открой таемницу. А гэта вось... Секрет. Да, Ай, догадаются люди, да? Почитайте книжку, там... А мы думали, што яны сапраўдныя. А у меня, до речі, так само есть гісторыя. Я пишу песни, и у меня был момент, калі я... Да ладно? Ну так, хочу записать свой альбом. И я не могла знайсці одну строку для песни. Ну просто в голове не нараджалася. И я просто дозвярнулася до чата GPT. И, ну, вось такая, ну, винюся, але... Шліфанула. Трошки шліфанула одну репліку. сказаць, што чат GPT напісаў гэтую песню? Конечно, не. Ну, навряд ці скажаш, але так, ну, магу са свайго досведу сказаць, што мне там не піша ён нейкія журналісцкія творы, я, ну, как бы, я думаю, што можа напісаць, але калі трэба хутка пааналізаваць вялізны масіў інфармацыі, гэта найлепшы памочнік. Але што там вообще пра чат GPT, ці ёсць сакрэт увогуле паспяховай кніжкі? Вот, ведаеце, падзяліцеся са мной. Сакрэт паспяховай кніжкі? Ну, паспяховая кніжка, ну, як сказаць, в прынцыпе, калі будзеш шчырым і вельмі доўга будзеш пісаць гэтую кніжку, то я спадзяюся, што яна можа стаць паспяховай. Вельмі доўга гэта колькі? Караткевіч сваю першую кніжку, вельмі паспяховую, напісаў за 60 дзён. Я вот недавно прачытаў якраз да яго 95-годдзя, асвяжыў у памяці некаторыя старонкі біяграфіі наша класіка. 60 дзён першая кніга. Ну, клас. Але у чым зараз гэты поспех выміраць? У колькасці праглядаў ці ў колькасці прададзеных экземпляраў? Тут... Тады пытанне как выдаўцу. Вы не толькі пісьменнік, вы выдаўца. І скажыце, калі ласка, ці шмат добрых кніг зараз патрапляе да вас? Таму што гэта адно, там, пісаць, а вось выбраць тое, што пойдзе на рынку, ці выбраць тое, што, не ведаю, карысна было б выдаць, што гэта будзе, як Александр Жданович казаў, застанецца ў вяках. Вось як вы выбіраеце? І ці шмат гэтых хорошых, сапраўды, годных кніг? Насамрэч, мы ў выдавецтве, мяне няма, здзіўляемся, колькі класных рукапісаў прыходзяць. Калі наше выдавецтва з'яўлялася, все казалі, блин, гэтыя выдавецтвы адчыняюцца там, ну, кожны тыдзень новае выдавецтва. Але нават нашых сілаў не хапае надрукаваць усе класныя кніжкі, якія зараз до нас на пошту прыходзяць. Нам прыходзіцца перанакіроўваць гэтых людзей, казаць, вось у іншае выдавецтва пайдзеце яшчэ штось. Таму кніжак добрых вельмі шмат, насамрэч, зараз пішуць. А не атрымліваецца, не атрымліваецца, калі ў адной асобе і выдаўца, і пісьменнік, што пчолы супраць мёду бывае. Канфлікту не бывае нейкага? А ў сэнсе, што я завалю нейкага пісьменніка і не надрукую? Ну, типа, да, канфлікт, две розныя ролі. А для гэтага ў нас ёсць цэлая рэдкалегія. Я не адзін там. У нас яшчэ 5 чалавек. А, да рэчы, вы вось недавно ладзілі курсы пісьменнікаў. Можаце даць парады, як напісаць добрую кнігу і ўвогуле такі топ-3 парад? Света точно збіраецца пісаць раман. Да. Ну, карацей, топ-3. Напрыклад, першае, гэта не бойцеся пісаць дрэнна, таму што, ну, не бойцеся сапсаваць літаратуру. У свеце так шмат дрэннай літаратуры, што калі вы напішаце нават яшчэ адну штосьці дрэннае, вы гэтую літаратуру не сапсуеце. Другое, рабіце нататкі. Прычым нататка гэта не просто, ну, не толькі зараз нешта запісанае ў нататніку. Вы можете, гэта можа быць і фотаздымак, і нейкае галасавое паведамленне самому сябе, нейкі квіток застаўся ад чагосьці. Вось. І трэцяе, я думаю, ну, не рэдагуйце сабе. У сэнсе рэдагуйце, але не адразу. Напішыце, хай тэкст адляжыцца, напішыце, рэдагуйце у канцы. Таму што ёсць небяспека перарэдагоўваць сабе пастаянна. Ты напісаў першую главу, потым думаеш, адрэдагую, потым думаеш, адрэдагую, і так кніжка не скончыцца. Трэба проста адразу ўсё напісаць. Так на ўступленні і завіс. Да, так часта бывае. Я вось першую кніжку сваю, напрыклад, 10 год не мог напісаць за гэта. А правда, што сапраўдным пісьменнікам лічыцца не
не той, хто выдаў одну кніжку, а хто здолеў сябе прымусіць напісаць і выдаць другую. Неправда, одна книжка так само много. Например, Селлинджер написал одну книжку. Хотя ладно, у него было больше, ну ладно. Ну, дзякуй вялізны, з намі быў Павел Антипов, чамусьці хацеў сказаць Антипенко, другая ўспомнілася мне. Да. Павел Антипов быў з намі пісьменнік, выдаўца, і расказаў для пачаткоўцаў, ну, как бы, вось, як, з чаго пачынаць. Пішыце кніжкі, карацей кажучы, усе пішыце. Дзякуй вялікі за размову. А у нас зараз рэальная гісторыя Кацярыны Ваданосавай пра тое, як у 2020 годзе яна шыла сабе вясельны строй, але не змагла ў ім выйсці замуж, бо беларускія рэаліі часам патрабуюць распісання, распісвацца хутка, нават калі сукенка яшчэ не гатовая. Вы самі ўсё зразумееце, як кажуць. Каб заспакоіцца, варта заняць рукі нейкай манатоннай, простай, руціннай справай. Пакуль я збірала каралі, я магла сысці ад страху. Шэрагі каралавых пацерак нанізваюцца на ювелірную леску. Сярод пацерак маленькі срэбны абразок, выява святой Кацярыны. Яе абарона была б дарэчнай у такі час. І гарлячка, упрыгожванне з бісеру, зноў неглюбская. Толькі там спалучалі часцей за ўсё чорны з белым, а ў мяне чырвоны з белым, як колеры сцяга, за які мы змагаемся. Засталося зусім няшмат зарабіць. Хіба толькі... Я тебя прошу, давай перенесем дату. На самый ближайший час. Так мы поспеем. Але я яшчэ не ўсё зрабіла. Неважно. Цяпер нават на роспісу такім строю ісці нельга. Я ведаю, як для цябе важна было ўсё паспець. І не трэба. Нам трэба паспець іншае. У нас будзе яшчэ час на свята. Павер. Добра. Добра, я згодна. Ты ведаеш, аднойчы будзе ўсё. Пяшчотнае ды чыстае світанне, высокі бераг, вымыты расой, і сонца, сімвал усё даравання. Бязважкі вэлюм ветру на плячах нас будзе песціць, абдымаць і цешыць. А мы, як дзеці, распачнем свой шлях у край жывых, нерастраляных вершаў. Павер, што жах міне, і на крыві бялюткай ружай вырасце надзея. Адзінае, жыві, прашу, жыві. Няхай душа ніколі не здранцвее. Вельмі прыгожа. І цікава, што ж пішуць нашы гледачы? Ці памятаюць яны пра нашае пытанне? Памятаюць, хоць тролі намагаюцца збіваць з тэмы. Тролям прывітанне. Разганяеце папулярнасць нашага стрыму, за гэта дзякуй. А вам, спадарства, дзякуй за то, што не забывайце абмяркоўваць уласна стрым. Датычна кантролю коштаў. Адзінае, на чым ён адбіваецца, гэта якасць і асартымент тавараў. Вось раней быў час, зайшоў у краму з рублём, а выйшаў з прадуктамі. А што зараз? Панастаўлялі сваіх камер. Ёсць і жарцікі. Кошты растуць як на дражджах. Ёсць тут філалогіі трошачкі. Ведаю, што слова чмо тлумачылі раней як чалавек Маскоўскай обласці. Не ведаю, да чаго гэта, але вось філалогія. Добра. На нашым міністры эканомікі зараз вялікая адказнасць. Рабіць выгляд, што ён яшчэ нешта разумее. Там давно ніхто не разумее. На самай справе пра рэгуляванне цэнаў, чым гэта кепска? Таму што гэта уплывае на ўсю эканоміку. Яна проста перастае нармальна працаваць. Вось і ўсё. Вось абавязкова трэба даць слова голасу з народа. Я рабочы пенсіянер.
Все мои друзья за Европу, против союза с Россией. Вообще дружить, торговать надо со всеми. Не должно быть у нашего государства врагов. Вот сподеемся, что и... Мы бы просто хотели не воевать, не сябраваць, а просто быть господарами у сваёй хаце. Ну вот и все. Беларусы заслужили гэта давно уже. До речі, ёсць спосаб перамагчы троляў, гэта спытаць у беларусаў, якую беларускую музыку любяць слухаць, альбо літаратуру. І тут посыпалася. Наві-бэнд, Вольскі, Пугач, Крама, The Tubes, тут... Дай дарогу. Дай дарогу, Жакунова, Ліўчук, Джей Морс і гэтак далей, Дзецюкі таксама, вельмі вели, Александр Баль. Нескіз. Нескіз, Айці Барада, таксама выдае... Вабішчевіч, Варашкевіч. Вайчушкевич. Вайчушкевич, вот. Вы что там, сидели, писали каментары? Айці Барада таксама выдае файныя рэчы, той момант, калі штучны інтэлект дае магчымасці і пашырае беларускасць. Вось гэты праект сецівірую его, я папросту балдзею. Ну вось тут вельмі шмат узгадваюць, ці варта рэгуляваць кошты на выданні беларускіх музыкаў. Тое ж самае на выданні беларускіх літаратараў. Пра беларусаў ёсць файны каментар: беларусы коцікі, але з кіпцюрамі. Беларусы котики, але с киптерами. Моя вам порада: не кормите троллев, сваритесь и спорьте, и пишите комментарии одному, а троллев игноруйте. Для их это будет вельми тяжко вытрымать. Заставайтеся котиками. Дякую, что гэтую раніцу вы сустрэлі разом з намі. Зычым добрага выходнага, рыхтуемся да свят, захоўваем бадзёры настрой и чакаем наступнай раніцы з Белсатом. Да побачення! Да побачення! Жыве Беларусь! Жыве вечно! Не ходи і бійся грому, бійся темної води під шкірою прихована. Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти її пригрів, усміхнена, врятована. Небезпечні знаю, ми не знаємо це, коли добра закохана вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце. Ніжна, грізна, суміш у її очах, тікати пізно, вже танцює на ножах. Прекрасна і спотворена, небезпечні знання.